Што Лукашенко расказаў пра Міколу Статкевіча, які непрыемны візіт яго чакае, а таксама да чаго рыхтуецца кіраўніца праўладнага саюзу жанчын. Вітаем, сябры! Гэта наша Ніва, і зараз мы ўсё вам раскажам. Лукашенко пракаментаваў учынак Міколы Статкевіча і заявіў, што вызваленні палітвязняў будуць працягвацца. На учорашняй нарадзе ён закрануў тэму масавых памілаванняў, якія адбываюцца на фоне перамоў з амерыканцамі. І перад тым, як Лукашенко перайшоў да сваіх разваг, здарылася невялікая сцэнка. Падчас яе Рыгор Азаронак паспрабаваў выставіць сітуацыю такім чынам, што нібыта за вызваленнем палітвязняў стаіць нейкі глыбокі разлік. Маўляў, Сергея Ціханаўскага Лукашенко вызваліў, каб той унёс раздрай у белорусскую оппозицию. Кстати, по-разному и у нас обсуждали, некоторые не сразу поняли решение, но время показало, что вы были правы, потому что так опозорить беглую оппозицию, как один уехавший отсюда, значит, персонаж, оно, конечно, ни у кого бы не получилось. Значит, и он это продолжает делать. Лейслівасць прапагандыста Лукашенко ацаніў, але адказаў на яго прызнаннем, што ідэя па вызваленні Ціханаўскага належыць не яму. Першым прапанаваў адпусціць блогера Юрый Воскресенский, прычым мяркуючы па ўсім яшчэ даволі даўно. Гриша, это не моя идея, это Воскресенского идея была, но он мне раньше предлагал это. Но я думаю, нет, тогда еще время не пришло. А потом вспомнил, он же предлагал, говорит, я по телевизору, да вот президенту надо его туда отправить, он там, говорит, шухер такой устроит, он там этими помощниками сосветенными разберется. И вот прошло время, я вспомнил, думаю, ладно, надо его, уже пришло время отпускать. Так что, Юра, я отдаю должное, это твоя идея была. Далей жа Лукашенко пачаў апраўдвацца перад сваім актывам за вызваленне палітвязняў, якія будуць працягвацца. Маўляў, большасць тых, хто сядзіць, ужо даўно зразумела і змяніла свае погляды. Але ж тады ўзнікае лагічнае пытанне. Калі беларуская турма робіць з палітвязняў зацятых лукашэнкаўцаў, то навошта іх тады гвалтам выціскаць з краіны? Почему я вот так спокойно иду, отпускаю прочее? Ну, мы знаем, чем дышит каждый. Там большая половина сидельцев, которые по суду там сидят, они поняли, что это стоило, и осуждают тех, кто сбежал. Сбежали, нас бросили, и родственники мне ж пишут каждый день письмо. Они не имеют и не будут иметь к этому никакого отношения. Ну і ў працяг тэмы Лукашенко раптам загаварыў пра Міколу Статкевіча. Нагадаем, што вызвалены палітвязень адмовіўся ад гвалтоўнай дэпартацыі і застаўся на мяжы Беларусі і Літвы. Па словах Лукашэнкі, можна зрабіць выснову, што Статкевіча пасля яго ўчынку вярнулі за краты. Ну, больше половины очумевших было. Они понимают это. Мы их видим уже сейчас. Ну что, держать их там по 10-12 лет? Некоторые совершали и приличные преступления, ну даже вот этого Статкевича. Ну, говорю, ну человек уже на исходе. Он же уже скоро помрет, не дай бог в тюрьме. Ну зачем это надо? Ну, он хочет быть лидером. Туда зашел, вроде на нейтральную куда полосу перешел к литовцам. Ребята спросили, ты в Беларусь хочешь? Ты в тюрьму? Пойду в тюрьму. Хорошо. Забрали его. Не бросишь же его, все-таки наш человек, гражданин, вернее, наш. Забрали его в Беларусь. Зачем обижать? Падобна, што дэманстратыўны крок Статкевіча Лукашэнку вельмі пакрыўдзіў. Ён абвінаваціў палітвязня, што той не хоча адумацца і жыць на старасці, як той жа Зянон Пазняк, а хоча далей ваяваць. Лукашенку чакае непрыемная размова з кітайцамі. Польскае выданне Newsweek расказала падрабязнасці візіту ў Варшаву міністра замежных спраў Кітая Ван І, які сустрэўся са сваім польскім калегам Радаславам Сікорскім і прэзідэнтам Польшчы Каралем Наўроцкім. Сярод іншага яны абмяркоўвалі сітуацыю на беларускай мяжы, якую ў аднабаковым парадку закрылі на мінулым тыдні, ад чаго найбольш пакутае якраз Кітай. Як піша выданне са спасылкай на свае крыніцы, Ван І даў зразумець Сікорскаму, што улады КНР правядуць шчырую размову з Лукашэнкам наконт сітуацыі на польскай мяжы. Акрамя таго, палякі хочуць праз кітайцаў паўздзейнічаць на кіраўніка Беларусі ў тэме нелегальнай міграцыі. І кітайскі ўплыў можа аказацца ключавым, але адзінай праблемай, на думку журналістаў, з'яўляецца Владзімір Пуцін, без згоды якога Лукашенка нічога не робіць і які наўпрост зацікаўлены ў далейшай эскалацыі. Падобна, апошняе кітайскае папярэджанне Лукашэнку могуць прад'явіць ужо вельмі хутка, бо, як мы ўжо расказвалі, на днях у
Мінск мае прыехаць член кітайскага палітбюро Лі Сі. Гэта адзін з кіраўнікоў КНР, чыю пасаду можна параўнаць з кіраўніком дзяржкантролю ці генеральным пракурорам у Беларусі. Падобна, што сітуацыя на польскай мяжы і нежаданне афіцыйнага Мінска яе вырашаць стануць галоўнымі тэмамі візіту. Міністр замежных спраў Беларусі пагражае канфіскоўваць польскія фуры, якія захраслі ў Беларусі. Максім Рыжанкоў працягвае лінію Лукашэнкі па дэманізацыі Польшчы. І па яго словах, польскія ўлады кінулі сваіх прадпрымальнікаў на волю лёсу, а вось беларускія, наадварот, прапануюць дыялог і ідуць на, цытата, экстраардынарныя меры. Такімі ён назваў рашэнне даць польскім фурам 10-дзённую атэрміноўку на выезд з Беларусі. На гэты момант у краіне застаюцца 1453 грузавікі. Але ж па заканчэнні гэтага тэрміну Рыжанкоў абяцае ўжыць усе законныя меры ў поўным аб'ёме. Пад гэтым, падобна, маецца на ўвазе пагроза банальнай канфіскацыі транспартных сродкаў. Кіраўніца праўладнага саюза жанчын хоча ваяваць. Вольга Шпілеўская на ўчорашняй нарадзе ў Лукашэнкі зрабіла вельмі дзіўную прапанову. Яна хоча арганізоўваць у Беларусі жаночыя палкі і вайсковыя вучэнні. Па словах Шпілеўскай, яе паплечніцы думаюць выключна пра захаванне міру, але калі што, то жанчыны нібыта гатовыя ваяваць поруч з мужчынамі. У якасці прыкладу прапагандыстка расказала, што нядаўна на міліцэйскай базе 40 удзельніц БСЖ вучыліся страляць, кіраваць дронамі і аказваць першую медыцынскую дапамогу. Вольга Шпілеўская заверыла Лукашэнку, што беларускія жанчыны гатовыя пры нагодзе ўстаць пад ружжо, бо галоўная каштоўнасць для іх гэта не дом ці сям'я, а чамусьці зямля, то бок дзяржава. У адказ на гэта Лукашенко заявіў, што вайна гэта выключна мужчынская справа, але наконт вучэнняў паабяцаў падумаць. У Бабруйску рабочага насмерць засыпала грунтам, а на Брэшчыне 2 чалавекі памерлі ад укусаў насякомых. Сілавікі расказалі пра трагічныя выпадкі, якія днямі здарыліся ў Беларусі. У Бабруйску падчас работ па пракладцы ліўнёвай сістэмы 37-гадовы рабочы спусціўся ў траншею, але раптам адбыўся правал грунту, які заваліў мужчыну. Медыкам заставалася канстатаваць яго смерць. Следчыя мяркуюць, што яе прычынай стала парушэнне правілаў бяспекі. А ў Івацэвіцкім раёне 67-гадовы пенсіянер прыехаў у вёску, каб забраць пляменніка, але яго ўджаліла пчала. Мужчына паспеў дастаць жала, але ў яго здарыўся анафілактычны шок. Пенсіянер дайшоў да машыны і упаў. Выратаваць яго медыкам, на жаль, не ўдалося. Аналагічны выпадак здарыўся і ў Пінскім раёне, толькі там мужчыну ўжаліла не пчала, а шэршань. Ён паспеў сказаць жонцы, што яго на двары хтосьці ўджаліў, пасля чаго паваліўся на зямлю. Рэанімацыйныя дзеянні медыкаў плёну не далі. Эксперты рэкамендуюць пры наяўнасці алергіі на укусы насякомых мець пры сабе альбо прымаць сезонна адмысловыя прэпараты, а таксама пракансультавацца з доктарам. Прарасійская актывістка паскардзілася на бясконцы ціск з боку міліцыі. Эльвіру Мерсалімову з Віцебска летась двойчы асудзілі па палітычных адміністрацыйных артыкулах. Яна нават 2 дні правяла ў ізалятары, хаця яе, як маці непаўналетняга, увогуле не маглі затрымліваць. У выніку жанчыну аштрафавалі на 2600 рублёў. Цяпер жа Мерсалімова піша, што міліцыя не пакідае яе ў спакоі. У сваім тэлеграм-канале яна скардзіцца на бясконцыя званкі і выклікі на прафілактычныя гутаркі, якія пастаянна трымаюць яе ў напружанні. Актывістка расказвае, што яе кожны раз выклікаюць у розныя участкі, каб удакладніць яе адрас, які пастаянна аказваецца няправільным. Свой допіс жанчына назвала «Міліцэйская дзяржава». Жанчыну, чый голас гучыць у афіцыйнай версіі гімна Беларусі, асудзілі за пратэсты. Марыне Рапавет 42 гады. У пачатку нулявых яна працавала ў хоры Белтэлерадыёкампаніі і брала ўдзел у запісе афіцыйнай версіі дзяржаўнага гімна. Па заканчэнні акадэміі музыкі яна пачала займацца педагагічнай дзейнасцю. Марыну Рапавет затрымалі ў чэрвені. Пасля сутак яе перавялі ў СІЗА, і нядаўна жанчыну асудзілі па народным артыкуле за ўдзел у пратэстах. У выніку ёй далі хатнюю хімію. У Мінску 86-гадовая жанчына на пешаходным пераходзе збіла 89-гадовую і з'ехала. Дарожна-транспартнае здарэнне адбылося яшчэ вечарам 2 ліпеня. Пажылая пенсіянерка за рулём запарожца на пешаходным пераходзе не саступіла дарогі старэйшай жанчыне. Пасля наезду аўтамабілістка з'ехала, а пацярпелую шпіталізавалі з траўмамі. Міліцыянтам яна расказала, што бачыла пешахода, але памылкова палічыла, што паспее праехаць. Калі ж кіроўца пачула гук пабітага шкла, то падумала, што закранула сетку, якая была ў руках пацярпелай.
Калі жанчына даехала дадому, то ёй патэлефанавалі з Дзяржаўтаінспекцыі. У выніку на заслужаную аўтамабілістку завялі крымінальную справу адразу па 2 артыкулах: парушэнне правіл дарожнага руху і пакіданне ў небяспецы. Супраць яе прынялі меру стрымання ў выглядзе забароны кіраваць машынай, але яшчэ яе будуць судзіць. Каля мяжы з Польшчай паставілі тэлефонны апарат, які ні да чаго не падключаны. Туды прапануюць прыходзіць па вельмі сумнай нагодзе. У вёсцы Галынка пад Гродном з'явіўся першы ў краіне тэлефон ветру. Так называюць месца, дзе можна развітацца з памерлымі. Унутры будкі знаходзіцца апарат без дратоў, крэсла, распяцце, блакнот і сурвэткі. Першы тэлефон ветру з'явіўся ў Японіі, а пасля ідэя распаўсюдзілася па ўсім свеце. Такія будкі прызначаныя для людзей, якія страцілі сваіх блізкіх, каб яны маглі ў адзіноце пабыць сам-насам са сваімі думкамі і дасказаць тое, што не паспелі раней. Беларускі тэлефон ветру знаходзіцца ў Галынцы ў садзе дома святога Перэгрына. Калі хтосьці захоча ім скарыстацца, то просяць паведаміць загадзя, а таксама спатрэбяцца дакументы, бо вёска знаходзіцца ў прыгранічнай зоне. У Октябрьскім раёне бацька з пнеўматычнага пісталета страляў па сваёй роднай дачцэ. Гэты інцыдэнт здарыўся ў кватэры адной з неблаганадзейных сем'яў. 42гадовы п'яны гаспадар з нейкага перапуду пачаў страляць з пнеўматыкі па сваёй непаўналетняй дачцэ. Эксперты налічылі як мінімум 4 раны ў вобласці сцёгнаў. Дзяўчынка адмовілася пісаць заяву супраць свайго бацькі, бо той з'яўляўся яе адзіным законным прадстаўніком. Маці ж раней пазбавілі бацькоўскіх правоў. Аднак пракурор у сваю чаргу палічылі неабходным завесці крымінальную справу, і цяпер бацьку будуць судзіць, а пацярпелую дзяўчынку адправілі ў сацыяльны прытулак. Жыхары вёскі пад Баранавічамі папрасілі ў чыноўнікаў заасфальтаваць дарогу. Тыя нічога не зрабілі, але ўсё ж выкруціліся з сітуацыі. Тэлекампанія «Брэст» выпусціла сюжэт пра тое, як мясцовы памочнік Лукашэнкі Аляксандр Ломскі вырашае праблемы простых беларусаў, і ў якасці прыкладу прапагандысты ўзялі вёску Альбінкі пад Баранавічамі. Мясцовыя жыхары скардзяцца на пыл ад грунтавай дарогі, які трапляе ў іх дамы. В 2006 году купила дачу в транспортном строителе, но такой дороги, когда я покупала, не было. Правда, были ямы, ну там, как говорят, что-то, автомобилисты знают, что там ломаются, подвески эти. Но такой пыли, и это, о, видите, вот летит все. Такого не было. Рашэнне вяскоўцы бачаць у тым, каб заасфальтаваць злашчасную дарогу. З імі пагаджаецца і лукашэнкаўскі памочнік Ломскі, але ж вельмі не упэўнена. Я хочу сказать, что, наверное, есть вопрос с состоянием дороги, и, наверное, люди обоснованно его поднимают. Потому что я не говорю за твердое покрытие, но сегодня, если вы сделали в гравийном исполнении данную дорогу, то ее надо поддерживать и обслуживать. Ее надо грейдировать. Калі перакласці яго словы на чалавечую мову, то атрымліваецца наступнае. У чыноўнікаў няма грошай на асфальтаванне і далейшае абслугоўванне дарогі. Аднак чыноўнікі знайшлі выхад. У вёсцы паставяць знакі абмежавання хуткасці. На іх думку, калі машыны будуць ездзіць больш павольна, праблема пылу адразу знікне. Вось такія навіны чацвярга. Падпісывайцеся на канал, стаўце лайкі альбо дызлайкі і выказвайце заўвагі ў каментарах. І, канешне, чытайце нашу Ніву, глядзіце нашу Ніву і любіце Беларусь. Сустрэнемся заўтра.